У нейкім прыгожым краі, трошкі бліжэй сонца і трошкі далей ад месяца, у краі, багатым залатымі нівамі, празрыстымі рэкамі, сінімі азёрамі да цёмнымі пушчамі, словом, у тым краі, дзе мы з табою жывем, стаяла, а можа, і цяпер стаіць, адна хата. А жыў у гэтай хаце селянін па імені Янка. Здаровы, як зубр, добры і не дужа мудры. І было ў Янкі 50 сыноў, 40 валоў і кошка. Ну, можа, не 50 сыноў, а 3, не 40 валоў, а 2, але кошка была. Гэта уж можете мне паверыць. Пярэстая, з чатырма лапамі, з аднім хвастом. Араў Янка зямлю, пасвіў каровы і хмары і жыў бы зусім добра, каб не звалілася на яго бяда. І аблюбаваў чорт Янкаву хату. І не тое, каб са злосці шкодзіў, а проста быў сваволі. Не стала ў хаце ад чорту спакою. То съедзе па трубе ў хату, а пасля ў ёй як у печы. То хвасты валам завяжа, што пасля не расчэшаш, то малако вып'е і гаршкі паб'е, а ўсе думаюць на бедную кошку. А ноччу ў коміне як завые, аж мароз па скуры. Такое жыццё пачалося. Адным словам, ніякага жыцця не стала. Не вытрымаў Янка і вырашыў урэшце праз гэтыя чортавы выбракі забіць хату дошкамі і падавацца некуды за свет. Кінуўшы сваю радзіму, цёмныя пушчы, светлыя рэкі ды чыстыя воды. І стала б на Беларусі меней яшчэ адной сялянскай хаты, каб не пачуліся аднойчы вечарам па дарозе цяжкія крокі. Ішоў павадыр з мядзведзем. Хадзілі яны ад сяла да сяла, павадыр песні спяваў і граў на цымбалах, а мядзведзь паказваў, як бабы ваду носяць, ды як дзеці гарох крадуць. І гэтым яны з мядзведзем карміліся. Здароў, Янка. Ці пусціш нас з Мішкам пераначаваць? Мне што, начуйце. Толькі я сам туды ісці баюся. А што такое? Ды чорт у мяне ў хаце завёўся. Сваволіць, сволач. У коміне вые, на гарачых пірагах адпачывае, а часам у цёмныя ночы нешта ў падпеччы гарыць. Як жар паліць, жудасна. Гэ, не ўсе такія дурні, як твайго бацькі дзеці. Не бывала яшчэ такога на свеце, каб павадыр з мядзведзем нейкага там чорта спалохаліся. Та ідзі, там і павячэраеш. У печы гаршочак з паранай рэпай стаіць. Ну, мы пайшлі. Дабранач. Гэта было так даўно, што тады яшчэ на Беларусі нават бульбы не вадзілася. Сказаць каму — не паверыць. Замест бульбы парылі рэпу ці бручку. Дык вось, толькі глухая ноч запала, чорт тут як тут. Прынюхаў чорт рэпы. А рэпу ён вельмі любіў. Мяу! Псик, холера! Псик, Здаров, Янка. Піць трэба менш. Тады аніякіх чарцей ніколі не ўбачыш. З таго часу чортава гразаванне як ножом адрэзала. Толькі на гэтым гісторыя не скончылася, не думайце. Неяк пад восень араў Янка свой клін пад азіміну. Ты куды гэта, гарэзны? Ат, у свет. А што, ці ўсё яшчэ ў цябе тая кошка? А няго ж. Ясна, што ў мяне. Ды яшчэ і шасцёра кацянят прынесла. І ўсе ў матку? Як адзін. Усе пярэстыя, з аднім хвастом, з чатырма лапамі. Даліся мне тыя лапы. Эх, Янка, дужа трэба мне да цябе зайсці. Не-не, на хвіліначку. Але, мабыць, ужо ніколі не прыйду. Гэта чаму? Ат, закапаў я ў цябе ў падпеччы казан з золатам, скарб. І трэба было падкапаць. Але як твою пярэстую успомню, бр. Ну яго, хай прападае. Ну ты таго, як зусім змерзнеш, прыходзь, тое сёе ўспомнім, рэпы зварыш, дзетак пакалышаш. Не, кошкі баюся. А рэпы я цяпер да самай смерці ў вочы бачыць не змагу. У! І на той скарб паставіў Янка сябе і ўсяму наваколлю новыя хаты. І ўсе хаты як звон. У кожнай хаце на акне кошык, а ў кожным кошыку кошка. І ў кожнай кошкі па шасцёра кацянят. О, шчасце дык шчасце. Да, ледзь не запамятаваў. З таго часу і пайшла гаворка, што шчасліваму і чорт дзетак калыша.